Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, сегодня у литургии мы обходим успомин Найсвятейшей Панны Марии з Люрда. Менавіта ў гэтай мясцовасці Найсвятейшая Богородица объявилася дзецям і назвала сябе беззаганным зачаццем. Менавіта гэта была адна з падказак менавіта касцёлу аб сапраўднасці гэтага аб'яўлення, таму што малыя дзеці, якія не ведалі гэтага тытулу Маці Божай, казалі, што прыгожая жанчына, якая аб'явілася ім, называла сябе беззаганным зачаццем. Пра заступніцтва Найсвятейшай Богородицы будзем сёння маліцца і ўзносіць нашыя просьбы і інтэнцыі, з якімі мы прыйшлі да Христовага алтара. Я гэтую святую імшу цэлебрую ва ўсіх тых інтэнцыях, якія хвіліну таму мы прадстаўлялі Пану Богу пра заступніцтва Маці Божай у малітве. Таксама сёння ў касцеле мы адзначаем міжнародны дзень хворых. Сёння мы прагнем маліцца за тых, хто пакутуе на розныя хваробы. Сёння касцёл заахвочвае нас маліцца за гэтых людзей. Мае дарагія, мы часам не ўсведамляем сабе веліч гэтых пакутаў, якія перажываюць людзі. Часам, можа, мы больш засяроджваемся на сваім жыцці, але сёння касцёл хоча таксама, каб мы паглядзелі на, можа, больш шырока, больш глыбока і ўбачылі тых, хто пакутуе на розныя хваробы. Так, шчыра кажучы, калі ўзяць, то асоба здаровых людзей то і цяжка знайсці, правда, але тым не менш ёсць людзі, якія перажываюць велізарныя, правда, пакуты з дня ў дзень, змагаючыся. І сёння мы хочам падтрымаць нашаю малітваю кожнага, хто змагаецца з хваробай, хто з дня на дзень церпіць, пакутуе, каб яны былі моцныя духам, каб давяралі Богу, каб знаходзілі сэнс сваіх пакутаў і злучалі іх з пакутамі Езуса Хрыста. Таксама сённяшняя святая імша будзе злучаная з сакраментам намашчэння хворых. Як ужо казаў, гэты сакрамент можа прыняць кожны чалавек, які чуецца паважна хворым альбо ў старэйшым веку. Таксама прыйсці прыняць гэты сакрамент, у якім мы будзем маліцца аб аздараўленні, калі гэта магчыма, а таксама аб патрэбныя ласкі і Божую дапамогу у трыванні, у змаганні з болем, з цярпеннем, з пакутай, з хваробай. На пачатку святой імшы перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, недасканаласці нашага жыцця, каб мы маглі годна ўдзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молимся. Милосердный Отче, сёння мы з радостью адзначаем успамін Панны Марии, беззаганной Маці Твайго Сына,
Просім Цябе праз яе заступніцтва дапамажы нам у слабасці нашай, каб мы, пакінуўшы свае грахі, маглі ўдасканаліцца ў цнотах, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Чытанне першай кнігі валадарстваў. У тыя дні каралева Сабы пачула пра славу Саламона, здабытую дзякуючы імені Пана, і прыйшла выпрабаваць яго загадкамі. Яна прыбыла ў Єрусалем з вельмі вялікую світаю, з вярблюдамі, якія неслі духмянасці, незлічонае мноства золата і каштоўныя камяні. І прыйшла яна да Саламона і сказала яму ўсё, што мела на сэрцы. Саламон жа растлумачыў ёй усе словы, і не было пытання, незразумелага для караля, на якое б не адказаў ёй. Убачыла каралева Сабы ўсю мудрасць Саламона, і палац, які ён пабудаваў, і стравы стала ягонага, і жыллё нявольнікаў ягоных, і паставу слугаў ягоных, і вопратку іхнюю, і чашнікаў ягоных, і ўсе спаленні, якія прыносіў у доме Пана. І запаліла дух ёй, і сказала яна каралю: «Праўдзівыя словы, што чула я на зямлі сваёй, пра твае справы і мудрасць тваю. Аднак я не верыла тым, хто казаў мне, пакуль не прыбыла сама і не ўбачыла на свае вочы. Я пераканалася, што не расказалі мне нават паловы. Мудрасць твая і даброты большая, чым я чула ў пагалосцы. Шчаслівыя людзі твае, шчаслівыя слугі твае і тыя, хто заўсёды стаіць перад табою і слухае тваю мудрасць. Няхай будзе благаслаўлёны Пан Бог твой, які ўпадабаў цябе і пасадзіў цябе на трон Ізраіля. Назаўсёды Пан палюбіў Ізраіль, таму і прызначыў цябе каралём, каб ты вяршыў правасуддзе і справядлівасць». І дала яна каралю 120 талантаў золата, вельмі шмат духмянасцяў і каштоўных камянёў. Ніколі больш не прыносілі так шмат духмянасцяў, як каралева Сабы падаравала каралю Саламону. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Вусни справедливого кажуть мудрость, вусни справедливого кажуть мудрость. Доручи Пану шлях свой, сподівайся на Його, і Он сам буде дійничать. І Он виведе, як світло Твою, справедливость, і правду Твою, як полдень. Вусни справедливого кажуть мудрость, вусни справедливого кажуть мудрость, і язик ягоний обвящає правосуддя. Закон Божий у ягонnym серці, і не захистаються Його кроки. Вусни справедливого кажуть мудрость. Збавление справедливых походить от Пана, и Он твердыня ихняя у часу тиску. Пан им допоможе и уратує, и Он вызволит их от грешников избавить. Бояны на Його
освяти нас у правде. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Marka. Хвала Тебе, Пане. Jezus znowu poklикał naród i сказał jemu: Słuchajcie mnie usie i rozumiejcie. Nie ma niczego, co mogło powachodzić z wonku u człowieka, robić jego nieczystym, ale robić człowieka nieczystym to, co wychodzi z jego. Kiedy on odeszł od natłpu i weszł w dom, uczni jego spytali się na kont przypowieści. I on сказал im: Nieужо вы такие niekemliwые? Не разумеете, что все, что звонку уваходить у человека, не може зробити його нечистим? Бо не у серце його уваходить, а у живот і виходить вонки. Так ён признав усялякую ежу чистой. Далей сказав: тое, що виходить з чоловіка, робить його нечистим. Бо знутри з чоловічого серця виходять лихие думки, распуста, крадеж, забойствы, заздрость, чужалоство, сквапность, злосливость, подступность, бессоромность, блюзнерство, пыха, глупота. Усё гэтае зло знутры выходзіць і робіць чалавека нячыстым. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Мои дорогие, на сённяшні дзень, на Міжнародны дзень хворых, наш біскуп Владимир даслаў нам свой пастырскі ліст. 11 лютага касцёл ва ўсім свеце адзначае сусветны дзень хворых, устаноўлены святым папам Янам Паўлам II у 1992 годзе. Невыпадкова гэты дзень супадае з літургічным успамінам Найсвяцейшай Панны Марыі з Люрда, маці спагады і надзеі, якая асаблівым чынам схіляецца над чалавекам, што пакутуе, і вядзе яго да свайго сына Езуса Хрыста, лекара душы і цела. У гэты дзень хачу звярнуцца найперш да вас, дарагія хворыя. Вы нясеце цяжкі крыж немачы, болю, абмежаванасці і часта адзіноты. Ведайце, што вы не адны. Бог трымае вас у сваіх руках, а касцёл у сваім сэрцы. У вашых пакутах Хрыстус становіцца асабліва блізкім, бо сам ён прыняў крыж і праз яго адкрыў шлях збаўлення. Ваш боль, з'яднаны з яго ахвярай, набывае глыбокі сэнс і можа стаць крыніцай ласкі для ўсяго касцёла. Даручыце сябе Марыі, Маці Божай з Люрда, якая з матчынай любоўю ахінае кожнага чалавека і нясе надзею нават у самыя цёмныя хвіліны жыцця. Ад усяго сэрца выказваю словы шчырай удзячнасці ўсім, хто апякуецца хворым, лекарам, медыцынскаму персаналу, законным сёстрам, духоўным асобам, валанцёрам, а асабліва членам сем'яў, якія з любоўю і цярплівасцю штодзённа служаць сваім блізкім. Вашае служэнне – гэта канкрэтны знак міласэрнасці і жывое сведчанне Евангелія. Праз вашыя рукі, словы і сэрцы сам Бог дакранаецца да тых, хто пакутуе. Заклікаю таксама ўсіх вернікаў не заставацца абыякавымі да людзей, якія нясуць крыж хваробы. Нават маленькі жэст, слова падтрымкі, наведванне, малітва, канкрэтная дапамога можа стаць для хворага крыніцай надзеі і святла. Касцёл пакліканы быць супольнасцю, у якой ніхто не застаецца сам-насам са сваім болем. Няхай сусветны дзень хворых стане для нас нагодай да глыбейшага спачування, салідарнасці і любові. Даручаю ўсіх хворых і тых,
хто пра іх клапоціцца апецы Найсвяцейшай Панны Марыі з Люрда. Няхай яна выпрасіць для вас суцяшэння, умацаванне і надзею. А Бог адорыць вас сваім благаслаўленнем. З пастырскім благаслаўленнем і памяццю ў малітве ваш біскуп Уладзімір. Мае дарагія, праз хвіліну адбудзецца сакрамент намашчэння хворых, у якім будзем давяраць сябе і нашых блізкіх Пану Богу, і праз які атрымаем абяцаную Езусам Христом ласку, бо менавіта Ён казаў, калі хварэе хтось сярод вас, няхай пакліча святароў касцёла. Яны памоляцца над ім і намасцяць яго алеем у імя Пана, і праз гэтае намашчэнне ён атрымае палёгку. Будзем прасіць аб ласку здароўя для тых, хто можа выздаравіць. Будзем прасіць аб умацаванні у перажыванні хваробы для тых, хто мусіць несці праз усё жыццё далейшае крыж пакутаў і хваробы. Бласлаўлёны Ты, Божа, Ойча ўсемагутны, бо дзеля нас і нашага збаўлення Ты паслаў свайго Сына ў свет. Паўтараем: благаслаўлёны Ты, Божа, благаслаўлёны Ты, Божа. Бласлаўлёны Ты, Божа, Сыне адзінародны, бо, стаўшыся чалавекам, захацеў лячыць нашыя хваробы. Благаслаўлёны Ты, Божа. Бласлаўлёны Ты, Божа, Святы Дух, суцяшальнік, што нашыя слабыя целы ўмацоўваеш няспынна сваёю моцаю. Благаслаўлёны Ты, Божа. Пане, няхай Твае слугі, якіх у веры намашчаюць алеем, атрымаюць суцяшэнне ў сваіх пакутах і хваробах. Праз Хрыста, Пана нашага. Мае дарагія, цяпер становімся уздоўж касцёла, як да святой камуніі, усе тыя, хто хоча прыняць сакрамент намашчэння хворых. Калі можна, то падымаем крыху галаўныя ўборы, таму што намашчаецца лэб і рукі трымаем перад сабою далонямі ўверх. А Цябе мы, шчыра раскрыўшы ўсе душы, пачуй Ты нашыя просьбы, дапамажы у бядзе. Святая Дева Марыя, просім, малі за нас Сына, вядзі дарогай да неба, добрымі быць навучы, добрымі быць навучы. Святая Дева Марыя, просім, малі за нас Сына, вядзі дарогай да неба, добрымі быць навучы, добрымі быць навучы. Припаўшы да Тваіх ног, мы стаім у поўнай пакоры, жалеем за грахі нашы, за ўсе учынкі свае. Святая Дева Марыя, просім, малі за нас Сына, вядзі дарогай
Святая Дева Мария, просим, моли за нас, Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Ты найсвятейшая Дева, наша завжди королева, найпригожейшая кветка, будем хвалить мы Тебе, Святая Дева Мария, просим, моли за нас, Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Святая Дева Мария, просим, моли за нас, Сына, веди дорогой до неба, добрыми быть научи, добрыми быть научи. Сабраныя ў імя Хрыста просім Айца Небеснага о патрэбных ласках для нас і нашых хворых. Молімся за святы касцёл, каб па прыкладзе Хрыста ён атуляў хворых асаблівай апекай. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за медицинскіх работнікаў, каб Бог даў ім ласку рупліва дапамагаць хворым. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хворых, каб яны ядналі свае пакуты з мукамі Хрыста дзеля збаўлення свету. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся у інтэнцыях, якія прадстаўлялі ў набажэнстве перад абразом Маці Божай. Даручаем тыя інтэнцыі, з якімі мы прыйшлі да Христовага алтара, і просім, калі такая святая воля Твая, Божа, выслухай і ўчыні тое, аб чым мы Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, каб іх зямныя цярпенні змяняліся вечнаю радасцю ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб Пан Бог перамяніў наш смутак і боль у радасць і надзею. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся. Пане Езу Хрыста, Ты пажадаў прыняць нашу цялесную натуру, каб адкупіць людзей і аздараўляць хворых. Глянь ласкава на гэтых Тваіх слугаў, душы і цела, якіх патрабуюць аздараўлення. Каб тых, каго мы пазначаем святым намашчэннем у Тваё імя, Ты ўмацаваў сваю моцаю і суцешыў дапамогаю. Няхай яны адновяць сілы і перамогуць зло. Дазволь спадзявацца на дзейнасць Тваіх цярпенняў тым, каго Ты захацеў зрабіць удзельнікамі Тваёй мукі, які жывеш і валадарыш навекі вечныя. Амен. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою ему честь тут отдаем, о Мария. До Бога кличем мы с тобой, Magnificat, о Мария, Ты, Мати Наисвятейшая, нам звалцу Иисуса дала.
Моліться, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення Славлення і і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Прими, просим Тебе, Пане, молитвы и ахвяры Твоего народа, якие Он Тебе приносит, как про заступництво Наисвятейшей Марии, Мати Твоего Сына, стали действенными молитвы и были выслуханы просьбы кожного человека, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, З Духом Твоїм, угору серце. зносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа, і каб мы аддавалі Табе належную хвалу, благаслаўлялі Цябе і праслаўлялі, адзначаючы ўспамін Найсвяцейшай Марыі заўсёды Дзевы. Яна праз дзеянне Духа Святога зачала Твайго адзінароднага Сына і, захоўваючы хвалу дзявоцтва, дала свету спрадвечнае святло Езуса Хрыста, нашага Пана. Праз Яго Тваю веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашыя галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным,
у єдності з Найсвятейшою Богородицею Панною Марією, со святим Юзефом, її обранником, со святими апостолами і усіми святими, які спрадвеку подобалися Тобі, каб з ими і ми хвалили і прославляли Тебе про Сина Твоего, Єзуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе. Табе, Боже, Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Атрымалі мы Духа Святого, які учыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкава супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя до усялякага неспокою, чакали исполнения надеи и прийстя збаўцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, али на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей дарить Его супокоем и едностью, який живеш и владариш на веки вечные. Амин. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру Его. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Будь же прославленный, Иисус Христы, Ты наш Откупитель, Ты наш хлеб живый. Славься, Христе, зараз и навек, у Христы сокрытый, Бога человек. Славься, Христе, зараз и навек, Христы сокрытый, Бога человек. Будь же прославленный, Иисус, Бавца наш, як ягнё покорный в свой смяротный час. Славься, Христе, зараз и навек, у Христы
Божий Сыне, Христе, да Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны хвалы и подяки. О, аллилуйя! Витай, Иисус, Збавца свету, Ты прими наши спевы, молитвы, Божий Сыне, Христе, да Тебе руки взнесем свои, у знак пошаны хвалы и подяки. О, аллилуйя! Молимся. Ласкавый Боже, прими мы приняли евхаристичный посилок успомин Найсвятейшей Панны Марии, учеников мы верно и шли за яе прикладом, и отдано служили справе нашего откупления, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите у спокоя Христа. Слава Богу. О, Мария, Мати Бога, Ты не гордишь нікого, хто в недоліті у потребі, звернется трон Твой у небе. О, Мария, моли Сына, Ты надея грешных одина. Стережи от злых пригодов, от души и тела шкодов, голод, мор, войну, пожары, отверни все Божьи кары. О, Мария, моли Сына, Ты надея грешных одина. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Нехай буде прославлений Найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений Найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений Найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсюди, и на веки вечные. Амин. Святий Арханьоле Михале, бережи нас у змаганні. Будь нам обороною супроть спокусов, пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог. А Ти, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душу снують по світі. Амин. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин.